Вітаночки, шановні! Сьогодні ми працягваємо пригоди Кени, проводниці духов. Рейвішен Гол, вітаночки, класний нік. Рада бачити на стрімі. Ось, минулим разом ми отримали нову маску, нового духа. До речі, дивно, що у гэтай гульні нам, живому чоловіку, може дух передати матэрыяльны аб'ект. Хаця, з іншого боку, магчыма, гэтыя маски яны ж, магчыма, яны, ну, як бы не матэрыяльныя. Хаця, з іншого боку, гэта ж жывыя гэтыя маски ствараюць. Можна маску паглядзець. Ось. Таро ўжо цалкам выканана, толькі чамусь тэкстуры маски яшчэ не прагрузіліся. І вось Адзіра, да рэчы, таксама. А вось тэкстуры падгрузіліся, таксама і Таро цяпер лепш. Вось такая прыгожая маска, гэта прямо моя любимая. Яна асіметрычная і даволі такая не дуже ласкавая. Што ж, цяпер мы можам скарыстацца маскай, каб адчыніць новую лакацыю, на якой будзем шукаць гэтага духа. Вось яна, я спадзяюся, што сёння мой камп'ютар не закапрызнічае, як у мінулы раз, калі мы адчынялі бар'ер, які блакаваў шлях да Таро. Так, ну што, спадзяюся, стрым не адваліцца. Давай. І... клас. Ось так прыгоженька. У мінулы раз, да рэчы, калі адчыніла маску Таро, таксама было прыгожа. Ось, толькі, на жаль, тут стрым адваліўся. Ой, пала. Я вже забыла, што так саскокнуць трэба. Так, ну што, тут даволі шмат завдання пакуль што, але мы ж гэта ўсё павырашаем па меры таго, як будзем шукаць духа. Вось, да рэчы, мне падабаецца, што у кожнага духа свая адказнасць, скажем так. Таро быў у лесе, тады як Адзіра, яна фактычна ў сэрцы вёскі. Ну, дакладней, цэнтр вёскі, ён вон там, мы адтуль толькі што прыйшлі. А вось Адзіра, яна ў такім больш месцы, дзе ўсё... ну, дзе ўся вытворчасць вясковая засяроджаная. О, гаршэчак знайшлі. Ну што, давайте агледзімся спачатку, паглядзім на гэтую новую лакацыю, яна класная. Да рэчы, тут вось ёсць свяцілішча, якое трэба ачысціць з дапамогай слязы леса. Ёсць таксама вось раслінкі, якія можна вырасціць. Так. Ну что ж, наш любимый прием. Я не могу потрапить у каменчик. О, потрапила нарэшце. Yes. Гэта спадар готовы. О, выдатна, я ж сабе актывавала запаволены час. А вось слеза лесу. Выдатна. Мне чамусь здавалася, што яе трэба аднекуль скінуць, але я дастаткова вось перамагчы тут ворагаў. Так. Раслінкі. Спачатку раслінкі вырашу, а потым пайду свяцілішча ачышчаць. Так, давайте. Мабыць, тут нейкая цікавая ўзнагарода будзе. Паглядзім. Я што, ўжо ўсе вырасціла? Мае гнілушкі падсілкаваліся. Так, больш нідзе раслінак не засталося. Мне чамусь здавалася, што тут мусіць іх быць больш. Мабыць... Чамусь я была ўпэўнена, што іх тут больш. Можа, я калі ўпершыню гэта рабіла, проста у мяне чамусь не атрымлівалася і таму мне здавалася, што іх тут бясконца. А, вон яшчэ раслінкі. Толькі, па-мойму, там трэба з іншай слязы лесу іх вырошчваць. Ну ладно.
Тады з дапамогай гэтай ачыстым свяцілішча. Двое, якія мае гнілушкі, калі зліваюцца ўжо рагатыя, гэта по-моему ой, давайте так, это ўжо іх трэці ўзровень. Чым больш узровень, тым больш рагоў. І рагатая гнілушка села прямо на гэтага ідала. Клас. Так, агледзімся, што тут яшчэ ёсць, таму што я памятаю, што ў гэтай лакацыі шмат чаго цікавага. Нешта мне не падабаецца FPS. Зараз паспрабую падключыцца. Не то, каб лепш. Часам працуе так, ну, таксама вам лайфхак, калі вы гуляеце на ноуце, ноут тармазіць. Чамусьці ў некаторых гульнях гэта працуе, што можна адключыць жыўленне і перападключыць. Вось, тады становіцца лепей. Але, ну, не заўсёды. Так, што тут? О, можна запусціць гэтую штуку і вадзяны млын і пазбіраць. Чамусьці там вось такія крышталікі, якім можна пастраляць. Чаму яны там з'яўляюцца, я не маю уяўлення. Магчыма, гэта нейкія духоўныя сляды, якія наша Кена можа сабраць. Так, усе сабралі. Ну што, млын можна пакінуць, калі ён круціцца, то вёска выглядае неяк жывейшай. Ну, няхай круціцца. Што тут яшчэ ёсць цікавага? Так, тут пакуль не хачу. Сляза лесу. А можа, сапраўды тую трэба сюды цягнуць? Толькі ж як іх падняць? Можна надзець маску. Ага, тут багата ўсяго даследаваць яшчэ. Окей. І куфрик. Каменьчикаў тут багата. Трэба цяпер шукаць каталюшыкі, каб за гэтыя каменьчыкі іх купляць. Клас. Тут калісьці, відаць, быў кірмаш вясковы, таму што столькі всялякіх... Ну, па-мому, яно выглядае як крамкі. О! Трошки дошла до телепорту в минулий раз. А ці, до речі, нам патрэбна квест. Квест, значить, мне придется пайсці вось так і ісці туди до квесту. Але сюди ми яшчэ вернемся і пройдем по гэтым мостику. Тут, конечно, вся вода зараз забруджаная, по ёй плыць немагчыма, але потым мы яе ачысцім. Эх, вёска такая класная, калі очищається. Ось. Тут навіть зараз механізм не активувати. Мені здається, ці візити прямо подобні до Тори. Орел, вітаю! Вельми рада бачити. Як ж ти завітали на мій стрім? Так, мастак з давнини виразив велику статую на утёсе шляха воина. Окей. Значит, каля статуи, по-моему, дарэчы, мы пакуль гэтую пошту знесці не зможам, потому что яна вон там. А тут мы яшчэ прайсці пакуль не зможам, пазней пойдзем. Так. Ага, бачу куфрик. Зараз пойдзем. Орел трошки посидзіць. Добренько, мне вельмі прыемна, калі под мае стрымы прыемна сидзець. Альянс, вітаначкі. Не, ты зноў не угадаў назву гульні. Ага, двух ворагаў трэба перамагчы. Так, окей. Я запасмела. Не поспела активовать щит, як так. Ну, стратегия простая. Зараджать умение гнилушек и лупить ими.
до мені підбіг? Я ще її не перемогла. Так, видатно. Сподіваюся, там буде якась цікава узнагорода. А, вы серьезно? Это просто кришталики? Ну ладно. Кришталиків у мене і так багато. На що мені ще? Я б хотіла який-нибудь капелюшек для гнилушек. Тебе ж такое. О, чуєте, як одразу музика змінилася? Тому що я потрапила в некое небезпечне місце. Ладно, я тут трошечки огляджуся. Ну, рафтом тут, конечно, цікаве. Не, по-моему... О, веселая музыка вернулась. Нехай она и будет. Так, ну что, теперь можно подняться, поглядеть, что там наверсе. Раптом знайдем капелюшек. Так, кусок. И... Больше ничего интерактивного. Бачите, гнилушка в ліхтарику. І танки. Клас. У ліхтарку ще не було гнилушек. Так, тут по мостику я пока не могу пройти. Ладно. Пройду далее, погляжу, что там есть. Мені здавалося, я бачила, коли маску надевала, тут не эти амулет с каменчиками. А, вот он. Вот. Алексей не прошла мимо. Так, эту штуку можно опустить. А, не, пока нельзя опустить, потому что она заросла пуклинами. Ладно. Что ж, остается больше оглядела эту частку. Яна пока больше закрытая, потому что и пошты духов не хапает, и ну, по сюжете пока что закрытая, тому нехай працує млин. Так, мені здається, Так, я все оглядела, але я бачу там горшечок. Конечно, мне не только дуже потрібні кришталики, але як же пройти мимо горшечка и не собрать? Так, 8. Горшок с кришталиками. Я на минулых стримах чомусь называла их с баношками. Але теперь подумала, что это все ж таки горшечки. Они больше короткие, недостатково долгие, как зваться с баношками. Так. Что теперь? Тут оглядимся. Яна мне подсказывает немножко, что я могу поднять сову. Кудись поставить. Только куда тут можно поставить? Бачу еще одну сову. Ну что ж, потягаем за собой сову, пошукаем, куда ее можно поставить. Еще одна сова. Или же я не могу только одну тягнуть одночасово. Може, маску надеть, поглядеть, куда можно. Все, бачила. Я не пропустила. Ось вони сови тут. Тягніть сюди, малече. Зараз ще другу сову підберемо. Так, а де ви там тягнете? Ось тягнуть. Тягнуть сову. Я зараз хотела поскардиться на Кену, что яна сама не может такую поднять, але ж подумала, коли это цалком камень, то навряд чи яна зможе такую. Не, може і зможе, але ну, по-моєму, їй буде тяжко. Кольки їй готов? Году 15, напевно. Ну, і такий великий камінь тягнуть.
думаю, што яна недастаткова фізічна трэніраваная для гэтага. Магла б пакаціць. Мабыць, гэта скажем так, зняважліва для статуі. Усё ж такі гэта статуі духа і ўсё такое, трэба іх больш з большай павагай цягнуць, а то яшчэ духоў разлуе. Не хапала ёй гэтага. Яна з імі мусіць спрацоўнічаць. Ну і напэўна ў гэтым і фішка, што гнілушкі цягнуць гэтую саму вертыкальна і такім чынам аказваюць духу павагу. Ось так, трэцю саву. Памятаю, што трэця сава ў гэтым месцы была нейкая неяк так захаваная, што яе ледзь знойдзеш. Вось. Вось яна схаваная. Там нічога цікавага. Значыць, пацягнулі. Я адразу паказваю ім, нават калі не дайшла да месца, куды патрэбна цягнуць, я ім паказваю месца іншае, куды цягну, таму што калі я дайсці ад іх дастаткова далёка, яны адпускаюць. Таму няхай цягнуць. Ура! Капелюшак з дыназаўрыкам! Ачмарэць, усё! Варта было знаходзіць усе тыя каменьчыкі, каб атрымаць капелюшак з дыназаўрыкам. Клас! Такого мне яшчэ не было, гэта дакладна новае. Не памятаю, каб быў мінулы раз так. І Орал кінуў чацік дыназаўрыкаў, якія танчаць. Так, ну все астатнія ў вёсцы, па-моему, зарасло пухлінамі. Так, дзе б яшчэ знайсці паштовыя скрыні, паглядзець, дзе шукаць пошту. Вось яшчэ одна паштовая скрыня, пагляджу зараз, што тут. Уцёс каля пячор сэрца вёскі. Што ён? Яго кранаюцца хвалі з старажытнага мора, нешта накшталт таго. Мяркую, гэта трэба шукаць там, таму што сэрца вёскі гэта так, все, гэта сэрца вёскі, гэта, наверное, цэнтр вёскі. Ну ладно, калі вернемся туды, тады пашукаем. А пакуль што працягваем шлях, будзем знаёміцца з Адзірай. Так, тэлепорт адразу актывую. Заадно гледжуся тут. Опа, калі можна караскацца, значыць там нешта цікавае. Прынцып любых гульняў, дзе можна караскацца, калі караскаешся кудысьці, то там будзе нешта цікавае. Капелюшак з котачкай! Божахна! Я спадзяюся, тут глядзі хтосьці, хто любіць котачак. Мабыкі не хапае, цяпер не толькі Кена будзе мяўкаць падчас бойкі. Не. Ой, ладно. Не толькі будзе мяўкаць падчас бойкі, але ў яе яшчэ будуць гнілушкі з капелюшкамі з коткай. Клас. Так, а з гэтага боку што цікавага? Па-моему, першы раз я савутую... А не, я адсюль не заўважыла бы. А можна і заўважыла? Мабыць, адсюль заўважыла. Толькі неяк маску надзела. Зоакря, вітаначкі. Радая бачыць на стріме. Так, ага, гэтай дзверы не адчыніць. Добра, значыць, працягваем шлях, адчыняем вось гэтыя брамы. Што яны так проста адчыняцца? Так проста адчыняцца. Яшчэ і гандліны так уціснуліся. Нібыта гэта не расліны, а нейкія жывёлы. Высцішна. А тут што? Што гэта за кнопка? Напэўна, яна наадварот адчыняе. Так, дзверы замкнуліся. Ага, значыць, гэтая кнопка іх
Отчиняє. Добре, значить вийти відсюди можна. Клас, у світлі маски тут так загадково, Міша. І музика така приємна. Ось камені відгукаються. Ось є теж камені, вони відгукаються на магію Кени. Ось. О, їх тут багато. Так, а ось і зала, з якою треба пройти. Тільки тут зараз почнеться випробування. Ні, недостатково сили. Мелодії складають. Камені? Цікава думка. Може бути. Камені, які співають. А ось новий дух. Зараз познаємося. Тільки це не Адіра. Це не Адіра. Це... Я забула, як її звуть. Ось її маска при йой. Тобто вона... Тобі спотребиться більше моці, щоб відчинити ці двері. Енергія тут давно не текла. Земля почала отселятися. Это твоя справа? Меня зовут Кена. Я допомогла Бенні і Саїд визволити дух Таро. Я збираюся допомогти Ковалеві. Ти ведаєш її? Так, я ведаю Адіру. Вона була видатною Ковалевою. Разом ми знайдемо шлях, щоб захопити енергію. Разом ми знайшли шлях, щоб захопити енергію горного святилища. Вона вірила, що вона зможе її використовувати. Але ця мара давно зникла. Ми тільки що зустрілися, але я вже бачу, що ти маєш моцну совість з сусідом духов. Ти володаєш могутною енергією. Сфокусувавшись, ти можеш зібрати цю енергію. О, ось новий навик ми освоїли. Твоя бомба може бути корисною, щоб запускати старожитні механізми вокруг. Камені резонансом закривають бірульки і там гук який вийшов. Яны закранаюць резонансам тыя такія бірулькі, бірулькі, талісманы, якія там вісяць, яны проста як званочкі звіняць. Там, якби гульнявога сэнсу ў гэтым няма. Ось. Просто атмасферная такая фішка. Нам трэба адрамантаваць механізмы сілы, каб адкрыць шлях. Пашукай там вышэй і паглядзі, ці зможаш ты іх запусціць. Так, вы навучыліся кідаць бомбы. Гэтыя бомбы прымушаюць некаторыя аб'екты пэўны час лунаць у паветры. Класная штука, насамрэч, і ў бойцы таксама вельмі зручная. Дарэчы, я вось называю Адзіру Ковалевай, але ж яна вудсміс, то бок яна не проста Ковалева, якая працуе з металамі, яна працуе яшчэ і з дрэвам. Вельмі цікавая, дарэчы, дэталь, вось назва, што яна працуе і з металам, і з дрэвам. This place once drew great power from the mountain shrine. Now, only remnants of that power remain. Калісьці гэтае месца спажывала много сілы ад горнага свяцілішча, але цяпер засталіся толькі рэшткі. Шукай аб'екты, якія зяюць, яны адгнуцца на твае бомбы.
Што ж, а як жа завуць гэтую спадарню? Я забыла яе імя. Але яна насамрэч каханка Адзіры. О, так, яно вось так. І вітаначкі. Вось у тым ліку гнілушкі могуць хавацца пад камянямі. І памятаеце, я на адным з першых стрымаў паказвала вам камяні, якія... Ой, так, я забыла ўжо, як карыстацца бомбай. Паказвала камяні, якія ззяюць у самой вёсцы, і казала, што мы іх потым зможам падняць. А вось цяпер мы гэта ўмеем. Калі вернемся ў вёску, то зможам патрапіць у месца, куды раней не маглі. Так, а куды далей? А, куды далей? А, па-моему, трэба падняць не той камень. Так, вось яно. Яшчэ трэба паспяваць усё гэта. А вось як гэта у бойцы можна выкарыстоўваць. Выпускаеш у ворага бомбу, і яна выбухае. Да что ж такое? Поспела. Ладно, старой, доброй, звычайной атакой. Опа, горшок. Куфрик. О, знайшла пошту духов, видатно. А де яна там? Де треба аднесці? Каля... Ага, зразумела, гэта, відаць, была тая самая пошта, якую я чытала ў самым пачатку і сказала, што там мы яшчэ, туды яшчэ не зможам патрапіць. Навошта столькі шарикаў, тут жа няма крутак. Крутак тут няма, але ёсць капялюшыкі для гнілушак. І некаторыя капялюшыкі стояць даволі багата. Каштуюць. Прабачце, в божах, на... Вось, читала недавно книжку на российской, вот теперь расизм тягнется у мовления. Ах, так, зараз сховаю вогню. Так вось, трэба купляць, ну, па-першае, гэтыя самыя капелюшыкі, а па-другое, скіны на саму Кену. Я сабе набыла толькі адзін, але іх там можа быць... Колькі іх? Даволі много. І каб купіць усе, трэба даволі багата крышталікаў. Так, я, конечно, сюды выкару. Скараскалася, але не што? Ці можна сюди потрапіць іншым шляхам? Ладно, доберемося туди до крамы, і я тоді набуду ті нові. Так, як її треба повернути? Ось, все, знайшла. Набуду ті нові капелюшки, які я знайшла. Выдатная праца, засталась одна. Так, все, я вспомнила. Значит, потрібно запускати гэтыя штуки менавіта вось таким чином, падымаючы камяні і круцячы іх, пакуль не адновіцца малюнак. Вось ён. Вось адсюль з падлогі пачынаецца. Вось так вверх. Что же, выдатно теперь? Что, вниз? Я не хочу еще вниз, я хочу оглядеться. Раптом я ще капелюшку знайду. Я уже ничего цікавого. Ну ладно, видать, придется вертаться уже и идти на другий бок. Другий бок этого сховища. И на что оно поднялось?
Ладно. Это... А, все, знайшла. Yes, поспела. Поспела скіміць, што трэба з ім зрабіць, і поспела заскокваць. Так, мне здаецца, ці наперадзе я бачу нешта цікавае. Дарэчы, цікава, як бы выглядалі круткі ў Кені. Ну, правда, гэта былі бы нейкія касметычныя прадметы, але выцягваць гэтыя капелюшыкі круткамі... Я бы спусціла ўсе круткі на баннер з... Вось яна, бачыце, рагатая гнілушка. Вось, я бы спусціла ўсе круткі на гэты баннер з рагатым капелюшыкам. Так... А што там унізе? А мне туди трэба? Напэўна ж трэба. Так, ясно. Тут зноўку зона... Ладно, хай будзе зона завядання. Зона смерці, нешта такое. О, нешта жудаснае. Вось гэтыя штукі, іх спачатку трэба бомбай абвесь... Вось. Знерухоміць. Яны знерухомілі, а потым ужо страляць іх усярэдзіну. Вось там, дзе адкрываецца іх сэрца. А у нас яшчэ пакуль што толькі адна бомба даступная, і мы можам толькі адну адначасова адкрываць. А яны яшчэ моцныя. Бомба яшчэ заражалася ў той момент. О, выдатна. Ачысціла. Ух, а там будзе нешта забаўнае. Ось тут ляжыць нейкае смецце. Мне здаецца, гэта стол? Стол перавернуты ці... Ну, нейкія дзіўныя рэшткі чагосьці зламанага. І па іх трэба будзе паскакаць, каб патрапіць вышэй. Так, а тут, можа, ёсць нешта яшчэ цікавае. Ага, кветачка. Кветачка прывела мяне да куфрыку, а тут гнілушка. Ну, гнілушка таксама выдатна. Будзе каму насіць капелюшыкі? Прамавугольная газова. Магчыма, як варыянт. Толькі яно нейкае маленькае. Хаця, улічваючы, што яны, пэўна, зламаныя, магчыма, іх адламалі ад калон і пакідалі тут. Таксама як варыянт. Магчыма, накшталт альтанак такіх. Ну, толькі цяпер яны... Вось, адарваныя. Так, а тут што? Куфрык. С капелюшком. А что за капелюшек? Не, гэта не капелюшек, гэта амулет. У меня пакуль толькі два амулеты, і вось гэта, по-моему, так сабе. Амулеты фактычна на самым нізкім узроўні яны не патрэбныя. Іх патрэбна на больш высокіх узроўнях складаць, тады яны могуць дапамагчы, а мне яны так, у прынцыпе, не патрэбныя. Вось у чым гэты сэнс? Гэта ж як бы амулет берсерка, фактычна. Безразважная сіла называецца. Шкода ад посаха сярэдняя павялічаная і значна павялічаная шкода, якую атрымліваеш, і ў чым сэнс. Ну вось тут хаця бы ёсць сэнс, але я ўсё адно гэтым не карыстаюсь. Мабыць, яшчэ сустрэну карысныя амулеты. Ну што ж, я, здаецца, ўсё тут абшукала, цяпер трэба... Ну што, будзем падымацца па гэтых зламаных альтанках.
куфрик. Давай 2 куфрики. Вау! Один з капелюшком у вигляді жука. Жука-рогача. Клас. Ну, не зовсім рогача, а його... Жук-носорог. Ось як він називається. Так, як же мені... Ось що треба було зробити. Я не скеміла. Чого зараз зроблю? Веточку готую. На веточку и на альтанку. Не! Я померла? Я не померла. Фух, я не померла. Ладно, почекаю, поки не опустится. Не доскокнула трошки. А між іншим, з гэтымі штуками ёсць выпрабаванне на храме масок. Ведь не звалилася. Опа. И... Так, а теперь сюда. Yes, зачепилася. Як добра, што гэта сэрца зоны смерці не прыйшлося ні з кім біцца. О, яна мяне там чакае? У сэнсе. Я ўвесь гэты час... я ж там упала, памятаеце? І ўвесь час краскалася наверх, і зараз я толькі вярнулася да вось гэтае месца. А яно тут, відаць, было забруджанае пухлінамі, і таму я бы не магла прайсці адразу сюды. Добренько. Ну што, паразмаўляем з ёй, раз ужо выйшла да яе. Камяні ў гэтых пячорах напоўненыя натуральна ўзніклымі крышталямі. Яны могуць захоўваць і перадаваць энергію. Калі мы вынайшлі спосаб ствараць нашы ўласныя крышталі, гэта адкрыла бясконцыя магчымасці. Дык яны з той дзірай фактычна былі галоўнымі вынаходцамі в гэтай вёсцы. Так, ага, вось і другая гэтая штука. Так, цяпер мне трэба аднавіць малюнак. Ось, выдатна. Гэта мусіць спрацаваць. Спускайся і давай адчынім гэтыя дзверы. Nine Rivers Cemetery, вітанкі! Я вельмі рада вас бачыць на стрыме. Дзякуй, што завіталі. О, дарэчы, вам мусіць спадабацца гэтая гульня, таму што яна фактычна пра смерць. Гульня вельмі прыгожая, проста ачмурена прыгожая, але складаная. Ну, напэўна, калі гуляць не на самым простым узроўні складанасці, то, напэўна, яна складаная. Але я гуляю на самым простым і як бы нормально. Хаця тут ёсць пэўныя моманты, калі ёсць нешта складанае і не адразу можна здагадацца, што і як рабіць. Ось, але я ўжо яе праходзіла і, ну, на мой погляд, яна файная. Не паспела. Ладно. Спадар магільчык кінуў свой смайлік у чатик. Клас. Апошня не паспела збіць. Ладно, яшчэ спроба. Лучница з мяне так себе. О, выдатна. Вітанки, гнилушка. Так, ну что?
Ой, клас, тут такі амулетик, чому ён зяе з гэтай амулетики тут вісіць. Сова і пад яе амулетик. Як я люблю гэтыя вось такія свяцілішчы. Просто цудоўна. Цяжка цэліць. Ну, трошки ёсць згодная. Так, зараз пагляджу, ці ёсць тут яшчэ штось цікавае. Так, гэта ліхтар. Не, гэта не ліхтар, гэта куфар. Я пропустила там куфар. Ці змагу я праскочыць? Не змагу. Ну ладно. Не. Ясно. Гэта было неабачлівае рашэнне. Так, добра. Туды лепей не скакаць, лепш спусціцца вось сюды. Так, я пакуль не пайду адчыняць тыя дзверы, я хачу спачатку забраць кофрык, які прапусціла. Так, а дзе я бачыла гэты кофрык? Ось трэба было запомніць месца. Ну ладно, зараз агледзімся. Кофрык. Недзе тут. О, яшчэ збаночак. Файна, збаночак з садавіной для гнілушак. Дарэчы, наконт бомбачак. Магчыма, у мяне ёсць... Так... Ага, павялічвае шкоду ад бомбы, калі Кена яе узарве да таго, як яна сама выбухне. Потым... О, вось. Дзве бомбы адначасова, гэта вельмі карысная штука. І, напэўна, я ўсё ж таки возьму вось гэтую здольнасць, калі павялічваецца шкода ад бомбы, калі яе ўзарваць. Вось, выдатна. Выкарыстала слімачкоў. Гледачы вырашылі назваць вось гэтыя штучкі слімачкамі, хаця яны ў гульні называюцца кармай. Дзе ж той кофрык быў? Як жа я магу пайсці, прапусціўшы кофрык? Ён мусіць быць недзе насупраць его... Ага. Магчыма, трэба вон там падняцца. Вон ён. Всё, бачу. Так, спадзяюся, тут будзе каталюшак. Што? Не, я лезу туды дзеля крышталікаў. Што? Не. Крыўдна. Ну ладно. Зато я смогу купіць усе каталюшакі, якія мне будуць. А ці змагу? Не змагу. Хаця я бачу вон там таксама яшчэ адзінку. Збаночак бачу. Ладно. Збаночку уже не так шкада пропустить, потому что у збаночку ж... я ж могу сюда пройти, я просто у темры его не бачила. Ось збаночок. Ну, тады, напэўна, уже все собрала. О, дык добра, што я его собрала, тому што ён даў слімашкоў. Садавіну для гнілушак. Ну, здаецца, все собрали, можна вяртацца да... Як тебе зовут? Я забыла, як тебе зовут. Калі ласка, скажи сваё імя. What are you waiting for? The door should work now. Чаго ты чакаеш? Дзверы зараз мусяць запрацаваць. Цэліць у сэрцайкі. Ну, я стараюся, спадзяюся, што часам змагу патрапляць у сэрцайкі. Зараз адчынім дзверы. А там... Zero, what have you done? Што?
Што гэта? Адзіра, што ты нарабіла? Яна пабегла. Калі я ўпершыню праходзіла гэтую гульню, я проста ўбачыла гэта і такая, што? І выключыла гульню. Ладно, зараз я выключаць не буду, я лепш захаваюся. Дарэчы, нагадваю, піць свачцоў вадзічкі. Давайте зараз глотнем вадзічкі і адправімся ў гэтае жудаснае пажарышча. Так, вадзічка ёсць? Ух! Капцы. Як зараз памятаю. Я думала, там хтосьці ўжо зарыкаў, а гэта проста брама зачынілася. Як зараз памятаю гэта, што я бачу гэты агонь і такая... Не, я пайду адсюль. Па-моему, я тады яшчэ зрабіла перапынак у гульні, просто таму, што жаханулася. Яшчэ музыка такая... Вау, спевы. Так, ага, я правильно иду, просто трэба датуль дайсці. Вось гэтую вежу пабудавала Адзіра. Ага, яшчэ адзін. Пакуль не буду аглядацца, таму што хачу спачатку спыніць агонь. Так, што там? Што упала? На мяне хтосьці нападаць будзе? Ладно, буду ісці за агеньчыкам. Гэта агеньчык, гэта так, трэба акуратна пераскочыць, таму што рака яшчэ забруджаная. І калі я ў яе патраплю, мне будзе вельмі кепска. Вау, уражвае, конечно, што такое змаглі зрабіць жыхары новай вёскі. Такая не дуже тэхналагічна прасунута. Вось на першы погляд яна не дуже тэхналагічна прасунута, але насамрэч яны такія класныя рэчы робяць. Чаму тэлепорт не актывуецца? Загарэўся. Сімвалы загарэліся, але не актывуецца. Ну ладно. Так, я амаль дайшла. І гэта маска Адзіры. Так, гэта вось сэрца таго месца, дзе мы будзем яе адраджаць. Дакладней, не адраджаць, а ратаваць ад забыцця. Вось яна, Адзіра. Вау, конечно, жанчына. Я вами захапляюся. Только, калі ласка, не біце мяне сваім малатком. Всё? Пажар спыніўся? Відаць, гэта была просто ілюзія, таму што... I can feel her presence everywhere. О, These fields are scarred with memories of destruction. What could have happened here? Мне здаецца, што гэта было хутчэй духоўнае полымя, таму што Адзіра, яна ж, як і ўсе вось духі, якія не могуць супакоіцца, яна адчувае моцны боль, і, магчыма, гэтае полымя было увасабленнем ейнага болю. Так, окей, што нам цяпер яе каханка гаворыць? Я магу паўсюль адчуць яе прысутнасць. Гэтыя палі напоўненыя успамінамі пра разбурэнне. Што магло тут We need здарыцца? to find 3 relics to help Adira. There's something buried beneath the poison over there. That might be a good place to start looking. Мы мусім знайсці тры рэліквіі, каб дапамагчы Адзіры. Нешта пахаванае пад атрутай прямо тут. Гэта мусіць быць добрым месцам, каб пачаць шукаць. Beneath all of this corruption, only fragments of our work remain intact. It's hard for me to see fields like Пад this. усім гэтым забруджаннем толькі фрагменты нашай працы засталіся непашкоджанымі. Цяжка бачыць палі ў такім стане. Я сапраўды цаню твою дапамогу. Так, ага, тэлепорт актываваўся. Фух, і полумя больш няма.
Як же мне прыемна было бачыць, калі я вярнулася да гульні, што тут ўсё стало нормальным. Так, зберыце все 3 реликвии, каб прызваць Адзіру. Так, а вода тут забруджаная? Так, вот. Я захаваю і зраблю крок. Я хочу высветліць забруджаная. Так, вода забруджаная. Все, больше не буду лезть, прабач Кена. Так, ну что, адкуль мне прапанавалі пачаць? А, тут неподалеку, вось яно. Ой, зараз будзе нешта класнае. Зараз мы нешта будзем, толькі каб гэта абудзіць, патрэбна дабрацца да сэрца забруджання. Але ж як дабрацца? There's a relic here. Тут ёсць реліквія. Гэтыя камені выглядаюць як часткі вялікай канструкцыі. This is our ox. He helped us shape the land. О, We have to help him. гэта наш бык. Ён дапамагаў нам апрацоўваць зямлю. Мы мусім яму I don't know дапамагчы. how he could possibly be functioning after all this time, but we can't leave him like this. Я не ведаю, ці ён ўсё яшчэ функцыянуе пасля праз увесь гэты час, але мы не можам пакінуць яго вось у такім Try стане. clearing the other areas of corruption in the fields. I think they're connected. Паспрабуй ачысціць іншыя вобласці забруджання у гэтых палях. Я думаю, яны звязаныя. Ага, значыць, вось тут бык, якога Адзіра са сваёй каханкай зрабілі. І гэта проста ачмурэнная штука. Ну, давайте яе вызвалім. Так, трэба ў 3 месцах ачысціць забруджанне. Пачнем, напэўна, з найбліжэйшага. Яно вось тут, каля вежы. Паглядзім, што там ёсць. Жанчына, ты калі назовеш сваё імя? Я зусім не памятаю, як цябе завуць. The roots from the tower have grown out of control. They've destroyed the foundations of the structure that once stood here. Карані вежы выраслі, вызваліліся з-пад кантролю. Яны разбурылі падмурак структуры, якая калісь тут, пабудова, якая калісь тут стаяла. You can probably use pieces of the rubble to reach the base of the tower. Магчыма, ты можаш выкарыстаць смецце, якое засталося, каб дасягнуць падмурку вежы. Окей, значит, эту штуку можно поднять и поискаться. Давайте попробуем. Ага, ясно. Кветочка меня подтягнет. Яс, зачепилась. А можна еще вось туди скараскаться? Напевно, я поспробую. Ще разок. Кветочка. Ай! Як же так? Ну ладно. Ай! Тут еще камень есть. Ага, ясно. Это мне не допоможет. Кветочка, кветочка, кветочка. Не хоче меня поднимать. Ладно. Зараз почекаю, поки люди спустяться, тому що коли стоїш на каменях і яны починають падати, це може бути небезпечно. А коли стоїш під каменями, які починають падати, це докладно небезпечно. У мене Кена пару разів так помирала. Ай, да что ж такое? Угу. Чомусь мені здається, що я нечто роблю неправильно. Як я в перший раз скараскала? Я скараскалася тому, що повернула той камінь. Все, ясно. Не повернувши, його не отримається.
Угу. Ну ладно. Калі туды так складана ўскараскацца, значыць, там мусіць быць нешта цікавае. Па-моему, лагічна. Ну вось, Nine Raven Cemetery меў рацыю, што гульня складаная. Гульня мае вось такія элементы платформы, якія сапраўды даволі складаныя. Так, мне здаецца, я... Фух. А што калі развярнуць гэты... Ну, я, конечно, паспяшалася. Ладно. У сэнсе. Ладно. Мне ўжо самой цікава, як туды патрапіць. Ясно. Ніяк туды не патрапіць. Ладно, пойду туди, як пошуково збиралася. Ось так. Угу. То бок можна ось так развернуть и... Все, до меня дошло. Нашло бы все это камень, чтобы тусить. Ладно. Цікава, ці пам'ятала бы я усе гэты нюансы, калі б праходзіла гульню адразу ж, ну, в сэнсе, стрымла гульню адразу ж пасля праходжання. Так, разворачиваем. И поднимаем винты. И... Yes! Ну все, калі тут не будзе чагосьці супер цікавага, давайте мне самый рэдкі капелюшек. Что это такое? Восеньскі капелюшек. Такого у мне яшчэ не было. Відаць, я все ж таки у першым праходжанні не змагла прайсці гэта. Фух, так, я захаваю гульню. Ачмурэць. Ну, затое вы бачыце, як гэтае месца праходзіць. Цяпер мае відэа будзе як даведка, як праходзіць складаныя месцы ў Кене. Ось. Цяпер вы ведаеце, як атрымаць восеньскі капелюшак для сваіх гнілушак. Так, мне здаецца, тут яшчэ камяні. Так само. Стоп, там гнилушка? Где гнилушка? Чому я... Я шулавук, там мусить быть гнилушка. И... Окей. Теперь мне цікаво і туди забраться. Не рано. Вонь. Немножко. Вось чаму я пачула гэты гук.
І, по-моєму, в першому проходженні я її так само не знайшла. Все, здається, все собрали. Яке цікаве місце. Все, теперь можно подниматься. Собрали и гнилушку, и капелюшек. Теперь поднимемся выше. О, ты же тут. There are deep marks on the ground that converge at this point. На землі есть глибокі, глибокі познаки, які знаходяться у этой кропці. Adira must have torn apart whole structures to make this tower. Адзіра мусіла разорваць цэлыя пабудовы, каб стварыць гэтую вежу. Давайте. Горшачок. Каменчики, каб купляць капелюшки. О, адсюль бачнае месца, дзе мы будзем выклікаць Адзіру. Можна пальбавацца таксама на вёску. Канешне, тут яшчэ вельмі шмат завядання, але яно ўсё ж таки прыгожа. І калі мы адновім гэтае месца, яно будзе сапраўды прыгожа. Спусціцца. Тут бачу збаночак. А тут можна ще спуститися. Давай, спиночок. І ось тут є некая побудова. Ага, можна буде скараскатися вон туди. Так. Так. А тут що? Я вже куфрик. Ну, такий куфрик просто з камінчиками. Тільки чому я не можу його відкрити? Чомусь мені не дає відкрити цей куфрик. Ну ладно. Это не той куфрик, які дуже цікавить. Гэта нават не збанок. У збанку яшчэ можа быць садавіна, а тут толькі крышталікі. Ну ладно. This was a sacred site built by an ancient people to track the passage of the seasons. Гэта было свяшчэннае месца, пабудаванае старажытнымі людзьмі, каб адсочваць надыход сезонаў. It's beautiful at sunset. Adira and I spent many afternoons resting in the shade of these ruins. Тут прыгожа падчас захаду. Мы з Адзірай правялі шмат вечароў, адпачываючы ў цені гэтых руін. Яна столькі ностальгічнага. Яна як Русу, ён жа таксама расказваў розныя ностальгічныя штукі. Оп, а тут, по-моему, месца для медитацыі. Так, мне она светится. Саме збаночки. О, ось, як я і згадувала, у збаночках може бути садовина. А тут можна... Вау! Якое море! Яка пригожусь. Можна помедитувати. Які пригожі краєвіди. І руїни так само пригожі. Некоторые гнилушки просто валяются. Вот влик моя любимая рогатая гнилушка. Так, ну что, отпочили. Отрымали осолоду от краевидов.
Что ж, можно и шукать рашэнне для этой загадки. Але спярша я пагляджу... Ага. Тут ёсць нейкая рэч, якая пухліны закрываюць шлях. Але, напэўна, пасля таго, як я тут усё ачышчу, можна будзе там прайсці. І што яно зрабіла? Ладно. Допустим, нешта зрабіла. А тут, напэўна, трэба будзе падняцца. Спадзяюся, камені будуць трымацца ў паветры дастаткова доўга, каб я паспела гэтую штуку. А, я змагу падняцца вось так. Опа, так лепш. І што, я ўсё запусціла? О, якая малеченька. Ага, значит, я уже могу это активовать. Так, тут ничего цікавого, никаких куфриков. Можно скакать вниз. Конечно, высокая она соскочила. В реальности. Хотя, может, Кена сама дух, что... А, не, яна не дух, потому что ее все ж таки може пошкодить. Там, наприклад, ось та забрудненная вода. Она может ее пошкодить. Ну что, пойдем вниз, ніжей, ніжей. Что там будет? Цікаво. Ох, знову подземелья. А, ось, мне треба тут очистить. Ой, як високо скокнула. Так, а что коли бомбу? А, ладно, старий добрий посох. Завсёды допоможе. Так, а гэтых можна толькі бомбай. Я ему бомбу кинула на пысу. Ну что ж такое? Ага, значит, яны не такие уже непераможныя тыя істоты, у якіх трэба спачатку бомбу кінуць. Ух ты, ён блокуе мои удары. Ах ты ж, почвара. Ну что ж. О, я бачу немножечко. Што ж, напэўна, магільшчык меў рацыю, што гэтая руня на больш высокім узроўні была бы да халеры складаная. Эй, што, мне скакаць туды? Не-не-не, я не хочу скакаць вниз. Так, значит, ось. Шлях у бок. В обход. Потому что двери не отчиняются. Бачу слезу лесу. Ага. Это мост. Як мне пройти? Не, гэта была кепская ідэя.
Магчыма, якраз таки ў гэтым і сутнасць, што вон сляза лесу. Я выклікаю мушак, і яны робяць што? Яны ачышчаюць вон тое месца. Так. Хтосьці вельмі хоча на мяне напасці. А, вось і дзверы адчыніліся, значыць, я змагу там прайсці. Але чаму я не змагла ачысціць вон тое свяцілішча? Я ж змагу да яго дайсці? Так, змагу. Значыць, можна і ўсё зрабіць. Усё мае гнілушкі ўмеюць, толькі лётаць не ўмеюць яшчэ. Яшчэ. Мабыць, калісьці навучыцца. Трошкі навучыцца. Гэта маленечкі спойлер. Ага, відаць, мне проста трэба паблізу са свяцілішчам знаходзіцца, каб гнюшкі маглі яго ачысціць. Так, выдатна. В прынцыпе, я магу гэта пераскокнуць так. Што ж, ну тут здаецца... Можна, конечно, паглядзець праз маску, ці засталося тут нешта цікавае. Віталій, вітаначкі, справа не дрэнна. Вось праходжу гульню. Дзякуй, што завітаў на стрым. Так, тут паўсюль забруджаная рака. Трэба быць асцярожней. Ось, а ты як? Так, ці даскокну я сюды? А вон там кветка, і яна забружаная. Не. Файна. Гэта вельмі прыемна чуць, калі файна. Так, ага. Тут. Так, ну куди далей? Спробовать еще раз сюди скокнуть, ці як? Єс, зачепилася. Як же мне эту кветку очистить? Видать, походу, что ніяк. Ось так лепі. Ага, і там яшчэ одна. Але я не могу до её притягнуться. Видать, придется поднять камни. Гульня называется Кена. Кена Bridge of Spirits. Гэта гульня про дзяўчынку, якая умее камунікаваць з духамі, і яна дапамагае ім вось здабыць спакой. Только камень не упали. Камени, не упадите, камени, коли ласка. Yes! О, як я добре поспела. О, так тут ачмури, тут целая стена была закрытая пухлинными кошмарики. Так. О, я вельмі люблю гэтае месца. Зараз мы тут пройдзем і потым ачмарэнна прыгожа просто. Не магу, якая ж прыгажосць. Тут, конечно, такія краявіды, што можна заліпаць і заліпаць, забыцца на асноўны сюжэт. Так, а што тут хочаш падняць?
You can see miles from here. Вось Кена таксама ў захапленні. Што за краявід? Адсюль бачна на цэлай мілі. Дык духі таксама ацанілі гэта. Ну, дакладней духі, а калі яны яшчэ былі жывыя. Ось яны, Адзіра з сваёй каханкай. Адзіра, як ты думаеш, мы зможам застацца тут назаўсёды? Стаць старымі ў гэтым месцы? Састарацца ў гэтым месцы? Эх. Як жа яе завуць? Я ўсё ніяк не магу вспомніць. Тут нават яшчэ засталіся кавалкі тканіны і посуд. Напэўна, яны з ім тут сядзелі вось на тканіне і штосьці пілі з гэтых гарлачыкаў і назіралі за заходамі сонца. Гэта сонца, дарэчы, тут нейкае, ну, як бы святло заходзіць вось адтуль, але прямо каб сонца не каб бачна. Чаму? Таму што воблачна. Ну так, хутчэй за ўсё праз воблачнасць. Так, ветачка. Яшчэ одна ключ. Гэта хутчэй за ўсё, каб адтуль можна было перабрацца. Не пропусціла чагосьці? Наперадзе бачу нешта. І тут, здаецца, ўсё. Вон толькі пазнака для квесту. Вау! Бачыце, аказваецца, гэты вадаспад, вось тое, пра што я пераскокнула, гэта не проста нейкая скала, гэта яшчэ і выразаны на скале орнамент. Просто ачмурэць. Не, цивилизация, якая тут жила, она, конечно, была неимоверной просто. Класс. То есть камусь спатрэбілася вырезаць вось тут орнамент. Я не помню, што ў яго ёсць нейкі функцыянал, хаця раз тут жывуць духі, то, мабыць, гэта быў орнамент, каб ушанаваць духаў, ці нешта накшталт такога. Вось з гэтым можна праўзаемадзейнічаць, але мне паказваюць яшчэ сляды на гнілушку. Тут недзе ёсць гнілушка, вось яна. Пад вось гэтай пад гэтай дошкай. Ну што, прыйшоў час вяртацца ў вёску, палюбаваліся і хопіць. Ну, краявіды, конечно, ачмурэнныя ў гэтай вельмі. Чому ты не зачапілася? Мне чомусь падалося, што там нешта ёсць. Мне здаецца, ці мы... Не, мне падалося, што мы выйшлі вось гэтага месца. Што ж, засталося яшчэ два. Вось назіральная вежа і амбар Руфуса. Руфус? Нешта знаёмае. Хто яшчэ на мяне нападае? Лена ляціць. Дык на мяне тут многія хочуць напасці, зразумела. Хтосьці яшчэ будзе нападаць на Кену? Мне здаецца, хтосьці будзе. Так, я чую гукі. Чую гукі, у мяне штосьці кідаюць, толькі не бачу, хто гэта і адкуль.
мабуть. Ну ладно. Калі захочуць падынуць, каб напасці, а я пойду з караской себе шею. Да кто же на меня нападает? Ага, куфрик недоступний. Все, убачила його. Ось хто не давав мені відкрити куфрик. А у куфрику гнилушка. Чуваки у когось кидають вражусь у мене. Так, нечто такое відбулося, Орел. Так, ну что? Поглядим, что тут. Вось эту штуку можна адсунуць, толькі каб яе адсунуць, трэба патрапіць на той бок. А туды, як тут патрапіць? Ух, і там куфрик. Вельмі спакусліва. Значыць... перабрацца неяк на той бок. Якая Кена малайчынка, што яна так... Так, напэўна, я... ладно, прапусціла свой прыпынак. Ага, яно толькі адзін абарот робіць, ладно. Треба бути на поготові і... Давай. Малайчинка. Вода, конечно, тут жудасна, нібито кров. І ще з пухлинами гэтымі. Куфрик. Нават куфрики. Вау, тут только что было выдатное надворье, и раптом стало так темно. Ну и, конечно, на нас хтось нападает. Вось гэтыя штуки с чырвонымі мяшэчкамі, они вельмі небяспечныя, потому что яны будуць выбухаць, падабравшыся бліжэй. Вось тая лятучая штука не дала мне нормально выстрелить его. Ты у мяне яшчэ страляешь, бессаромная, ты лятучая пачвара. Вось табе. О, вось гэты момант, калі гнілушкі могуць сцягнуць Кену. Куды яны яе? Яны ж могуць? Не, яны не могуць сюды. Ну ладно. А на што тады гэтая штука тут стаіць? А, ўсё! Вось як гэтая штука робіцца. Спачатку трэба вось гэтыя двайныя вёдры перасунуць сюды. Таму што Кена на іх не заскокне. Не даскокне. Потым трэба ўзяць вось гэтае адзінарнае вядро. Ну, я не ведаю.
потрогать, что цилиндр карацей. Подсунуть яго бліжэй, гнілушкі не змогуць яго зацягнуць на паверхню вышэйшую, але яны змогуць яе ось сюды прыцягнуць. Кена спачатку заскоквае на адзінарныя, потым заскоквае сюды, потым загадвае гнілушкам браць яе Right there. і цягнуць вон туды. Вось такая цікавая загадка. І гнілушкі яе пацягнулі. Ось таким чынам яна потрапіла у бар. Тут чакае нейкая бойка, тому што я бачу кветку, якая вось кветка, якая аднаўляе здароўе. Значыць, будзем біцца. Клас. Ось це заповнення часу було епічно. Я все думаю, коли ж яна скончиться, а там серце забрудження, яке треба деактивувати. Ой, зараз буде нейка небезпечна почвара. Рицар лози. Ох ти ж холера яка. Да, пока гнилушки его оттягивают его вагу, я могу стрелять где-нибудь стрелять. Так, ветки обновления здоровья будут тут недоречи. Мой любимый прийом супротиву так само працює. Ухилилася видатно. Клас. Ой, ще один корень. Дійшов від того серця, яке утримлює їхнього бика. This is where we built our ox. He started as a simple concept, a way for us to work the fields and improve our crops. Гэта месца, дзе мы пабудавалі нашага быка, вось я якраз пра яго згадала. Ён пачаўся як звычайны канцэпт, як спосаб працаваць у полі і паляпшаць нашае збожжа. But he became so much more. It's no surprise that Adira's spirit has latched onto him. Але ён стаў для нас намного большым. Я не здзіўленая, што дух Адзіры прывязаны да яго. Сапраўды духі любяць паўспамінаць мінулае і вось так пафіласофстваваць. Так, бачу месца для слязы лесу. А дзе ж сама сляза? Напэўна, ў нейкім вядзерцы. Ага. Это ж я отсюда пришла.
На что я назад ускараскался? А мабуть, тут есть слеза лесу? Ні, хаті. Напевно, треба шукати некое ведро з її, тому що, ну, горшок. Тому що, видать, треба буде її перетягнути. Сюди. Ні, отсюда сюди. Даже цікаво, чому мені дві жовті познаки. Ось одна і ось маска показує ще одну. Ну ладно. Так, заховаю гульню, раз я пройшла вже бойку. А може сльоза не на тут? Ой, сапраўды, вось яна. Давайте, гнилушки. З допомогою слез лесу цяпер можна будзе вырасціць усе гэтыя расліны, каб накарміць гнилушак і, магчыма, атрымаць вінагороду. Акрамя таго, па-моему, калі вырасціць усе расліны ў гурні, то атрымаеш адчылку. По-моему, я яе атрымала, не памятаю ўжо. Так, ну, яшчэ ёсць, ці гэта ўжо ўсё? Здаецца, ўсё. Не ўсё. І адразу пабеглі есці. Мілыя. Ну што, тады ўсё, можна працягнуць шлях. Так, наперадзе бачу тэлепорт. Зараз актывую тэлепорт. Ось он, як він, дарэчы, называецца? Ага, Барн Руфуса. Руфус гэта імя... Так, чаму гэта імя знаёмае? Таму што гэта той самы бык. Яго завуць Руфус. Вось свяцілішча. Не просто так же там стаіць сляза лесу. Конечно ж, ёй можна ачысціць свяцілішча. Пагналі. Добра, што зараз высокі ўзровень ужо у гнілушак. Яны такім чынам даўжэй трымаюцца ў такой форме, і іх можна перацягнуць даволі далёка. Клас. Ну, конечно, даю ўсяго тут каменчыкі, але ўсё адно прыемна. Ну што, цяпер тут вода чыстая, можна не баяцца ўпасці. Ну, вёска ўжо выглядае трошкі больш прыемна, чым у самым пачатку. Цяпер ужо частка з яе не забручаная. Ну, мабыць, тут ёсць нешта цікавае. Мне здавалася, пад нейкім мастом... Вунь пад тым мастом. Я ж памятала, што пад нейкім мастом ёсць куфрык. Вада тут не забручаная. Да, тады яго можна падысці. І ў ім гнілушка. О, клас. Апошняе, значыць, вон там на вежы. На дозорнай вежы. Яшчэ што-небудзь цікавае тут ёсць? Здаецца, вон там амулет вісіць. А тут бойка. Я зразумела вас.
Лаз гнілушкамі гэта нешта. О, выдатна, я тут усіх перамагла. Засталося знайсці слязу. А, вон. Не, гэта не сляза лесу. А сляза лесу тут здаецца. Так, вядзерца. Такі карнальны, пяшчотны гук, далікатны. Калі сляза лесу. Так, гнілушки, чаму вы не взяли? Вось такі... Мне так падабаецца гэты далікатны гук, калі выпадае сляза лесу. Дарэчы, вось тут раней, вось тут. Раней быў куфрык у першым праходжанні, але там была быў хэллоуінскі капелюшык. Ага, з дапамогай гэтай слязы лесу мне трэба ўсё гэта ачысціць, разумела. Вось, і так як там быў хэллоуінскі капелюшык, відаць, ён быў аднаразовы, той куфрык. Я уже очищу все, раз узялася. Конечно, гнилушек ненадолго хватить. Але раз уже взялась очищать, треба очистить все. О, яшчэ одна сляза лесу, выдатна. І яшчэ камені. Я думаю, я змогу скористаться гэтым каменем, каб подняться на вежу. Так, ой. Кветочка. Кветочка, чему не открывайся? О, распустилось сердце того места забруджения, где вон дерево сховане. І так само таке випробування. Випробування, ну, яке вже було на стрімі сьогодні, де треба постріляти з мішені. Ух, не просто випробування гнушка, але хоча б яны у одному напрямку вилітали. А то минулое такое выпрабаванне, по-моему, было складана именно потому, что яны з розных бакоў вылеталі тыя мішені. Ух, ну что, можа соскокнуць тут? Як страшно. Страшно, вельмі страшно. Опа, і сам... каля самой земли можна подскокнуть яшчэ раз. Так. А тут что? Мабуть, есть нечто цікаве. Угу. Вон там бачу дом. Я хочу оглядеться трошки. Раз уже тут збольшого почищене забрудження і... ну і вогня вже нема, відомо. Ось, тому, я думаю, можна поглядіти, що там є. Болтих. Ось, наприклад, як потрапити у гэты дом. Вот так, гнілушки гэтую дошку пакуль не адсунуць. Хаця і можна адсунуць. Кена мокрая. Цікав, до речі, за колькі часу яна высохне. Уже высохла. Ну, ось. Секунд 10, певно. Вось, проклятый куфар.
з випробуванням. Зараз заховаю гульню і поспробую його пройти. Мусить бути ніж цікаве. І... А, вон вороги. Чому я не поспіваю активувати щит? Коли натискаю, то... Він може і не зреагувати. Ага, вони не йдуть. Як добре, що це випробування не на час. И он сподеется до меня добегче. І окошний ворог. Де він? Мені здається, я його бачила. А, в ньому, просто звичайно. И одразу все такое миленькое, светлое, как ранее. Вы бачили это? Вы бачите это, капелюш? Это ж бриль. Ну, ладно, это ковбойский капелюш и все такое. Але я белорусская, для меня это бриль. Класс. Пригоженькі, треба знайти кранку, каб накупіць моим гнилушкам гэтых капелюшикаў, які я тут паспела пазнаходзіць. Так, мне патрэбная слеза лесу. О, телепорт, выдатна. Мне патрэбная слеза лесу. О, а гэты... Руфус дапаможа нам разбурыць гэты камень. The corruption has spread to that structure. We should look there for another relic. Забруджанне распаўсюджвалася на гэтую пабудову. Нам варта пашукаць там яшчэ адну рэліквію. That's our forge. Adira and I spent Гэта countless наша hours кузня. Мы з working there. Адзірай Lots of good memories in that place. мы з Адзірай правялі шмат часу працуючы там. У гэтым месцы шмат добрых успамінаў. This path leads up the cliffs, but there's debris blocking the way. We'll need something big to clear it out. Гэты шлях вядзе да уцёсаў, але гэтай смецце блакуе шлях. Нам патрэбна нешта вялікае, каб расчысціць яго. Ну і гэтым вялікім стане Руфус, які тут все праломіць. Ну, я, магчыма, трошки саспойлерыла, але... Ну, па-моему, гэта відавочна, што калі трэба нешта вялікае праламіць, то вялікі штучны бык — гэта добрая ідэя. Так, тут... Вось, я ж толькі што згадвала крамку. Вось яна. Крама капелюшоў. О, яшчэ адзін брыль. А вось восеньскі капелюшык. Я раней яго не памятаю, дарэчы, не памятаю, каб у мяне такі быў. Так, ну, конечно ж, пару штук брылёў. Яшчэ вось такіх. О, каточки. Что еще есть? Динозавр. Откуль динозавры? Так, что тут? Можно восеньских пар штук прибрать и надеть. Так, брыли есть такие. А вось динозавру, по-моему, нема. Так, теперь есть динозавр и каточек. Усього 2 каточки, як так? Кого б яшчэ прибраць? Мотылькоў замнога. Можна мотылькоў пакінуць 3. Вось
Ось, яшчэ каточкаў. У сэнсе ў мяне няма ліс. Так, няхай будзе 2 каточкі і 2 лісічкі. Ну, рагатых, конечно, больш за ўсё. Яшчэ пёрок много. Я, конечно, люблю пёркі. Але... Так, няхай рагатых будзе больш за ўсё. 5 штук рогатых. Все, теперь порядок. Выдатно. Якія у меня цудоўныя гнилушки. Якія прыгоженькие. Просто цуцики. Ну, конечно, потом у меня станет яшчэ больш. Ну, правда, и капелюшкаў тады стане больш. Ну, вось. Тады яны будуць все прыгоженькія. Цяпер мне варта знайсці слязу лесу, каб усё тут прачышчаць. Але ж дзе шукаць? Усе гэтыя дамы, яны нешта закрытыя. Яна мусіць быць непадалёк, потому што калі яна будзе далёка, то гнілушкі не змогуць перацягнуць. Так, тут просто каменьчыкі. Яна мусіць быць недзе на адной паверхні з... Ну, а на адной паверхні з тым месцам, куды яе патрэбна перацягнуць. То бок, калі яна... Так, я ўжо згубіла. Так, яна каля куфрыка. Вось тут. Значыць, яна мусіць быць недзе у такім месцы, дзе гнілушкі змогуць яе перацягнуць. Хотя, в принципе, гэта даволі багата. Гэтых месцаў даволі багата, тому што тут вось спуск, і яны змогуць перацягнуць, ну, практычна адусюль. Цікавая загадка, цікавая. Ой. Где же я шукаюсь? Я ж дакладна неяк дала рады з гэтым. Ну ладно, зато я бачу куфрик. Бачу ще камінь. Який цікавий камінь. Треба його... А, під ним гнилушка. Судовно. Где б знайти слезу лесу? Ну ладно, можно еще глядеться. Вон там еще бачу каменники можно поднять. Хотя, конечно, это уже далековато. Немножко могут до сюда не тягнуть. А, просто каменчики можно знайти под каменями. Так, а тут у меня чекає бойка, я зрозуміла. Класс, ось это был стрел. Буде забавно, коли мене тут знайдеться слеза лесу. Alright. Слеза лесу не бачу, зато я бачу гнилушку. Ось вона.
Здавно, до наступного узроўню засталося ўсяго 13. Чортавы тузін. А в окно яна зможа... А, яна змагла выскачыць в окно. Это добра, што яно на невялікай вышыні. Калі вышэй за першы паверх, лепш не скакаць у окна. Каменьчиков тут, конечно, багата. Было б столько капелюшкаў, каб гэтыя каменьчики ўсе патраціць. Мне здаецца, там яшчэ одна гнілушка. Яшчэ одна. Ладно, я думаю, я зараз тут пааглядаюся, потым мы вызвалім, сходзім вызваліць Руфуса і, напэўна, на сёння тады ўжо стрым скончу. Таму што калі працягваць прыгоды, то гэта будзе... Ну так, по-моему, нормальная схема, што я праходжу, спачатку знаёмлюся з духам і знаходжу яго першую рэліквію, а потым знаходжу дзве астатнія і вызваляю духа канчаткова. Знову камінчики. Ніяких гнилушок. А тут вось пячора, в якую ми пойдем на наступний прохожий. О, видатно, телепорт активувався. The door won't function until we fix the plate. We'll need to find my tools. They're probably up at the forge. Ага, значить, гэта будзе трэцяе месца, куды мы пойдзем. Спачатку пойдзем у кузню, куды яна казала, што тое месца праломіць Руфус. Там знойдзем яе інструменты і тады пойдзем праз гэтыя дзверы. Ладно, хаця пячора такая прыгожая, ведаеце, просто люблю такія светлыя пячоры, куды пранікае шмат святла. Телепорт я, конечно, активую, але я же ими не карыстаюся. Мань. Где ж тая слеза лесу? Вось просто пакуль ніякіх думак, дзе можна знайсці. О, а тут нешта яшчэ забруджанае. Вау. Can you pick that up? О, атрымаю слімачкоў кармы, выраўняўшы гэтую лісічку. Вау. Якое ж тут усё прыгожае. Вось, напрыклад, вось гэта ж у камяні накшталт чашы, і тут можна або свяцілішча, або можна памыць рукі, каб прайсці ў свяцілішча. Цудоўна. О, яшчэ адзін куфрык. Зараз захаваюся тады. Ага, за хвіліну. Ага, 15 ворогів треба за хвилину. Ясно, за хвилину 15 не отримається. А може отримається. Ці ні, покуль усього тільки 9. Опа, гэта два стали разом. Выдатно. Еще двое, еще двое. Один апошний и ура! Я памятаю, при першым праходжанні гэты куфрык мне даволі доўга не даваўся.
Серйозно? Просто кришталики? Да вы здекуетеся. Вау. Рогатая лисичка! Рогатая лисичка не просто рогатая, її роги это галіни, на яких росте листья. Класс. Не, атмосфера в этой выльмесе что цудоўная. О, пошта. Як я выдатна сюди завітала. Чому Кена глядзіць не туди? Туди. Куди ти глядиш, Кена? Що ти там бачила? Ладно. Як же вось гэта забруджанне ачысціць? Ці яму пакуль рана ачышчацца? І я нават не бачу сэрца яго. Ну ладно. Мабыць, яно ачысціцца па меры праходжання астатніх лакацый, звязаных з Адзірай. Не зразумела, то бок гэтыя каменьчыкі вяртаюцца, нават нягледзячы на тое, што я тут ужо гнілушку сабрала. Ага, тут я ўжо была, але я хачу яшчэ раз агледзецца вакол тых дамкоў, паглядзець, ці няма там нідзе слязы лесу. Толькі, напэўна, іншым шляхам прайду. Вау, вежа Адзір, канешне, уражвае. Так, тут сляза лесу, але ж яе датуль не дацягнуць. Я бачу камень, і, магчыма, пад тым камянём якраз такі сляза і ёсць. Зараз пагляджу. Кена, конечно, смешна бегае, калі хутка бегае. Як прыемна бачыць праходзіць па месцу, дзе ўжо была, і бачыць, што там ужо ўсё чыстае. Не, тут не сляза лесу, тут. Не, пад гэтым каменьчыкам няма слязы лесу. Цікава ж. Конечно, цікава распрацоўшчыкі так захавалі, што не магу знайсці. Так, хтосьці хоча на мяне напасці. Это вось той шлях, якім я прайшла. Ну, паглядзім, як цяпер гэтае месца выглядаюць ачышчанымі. І вось свяцілішча. Свяцілішча, якое, пэўна, трэба будзе ачысціць менавіта той слязой, якую я не магу знайсці. Ага, яшчэ ёй можна вырасціць вось тут раслінкі. Не, напэўна, гэта ўсё ж такі ўжо іншая сляза лесу тут мусіць быць. Вось так, іншая. І я бачу, які є здабыць. Оп, готово. Я вже ще рослинки виростила. А вось гэтыя штукі можна разбурыць? Можна, і нават атрымала каменьчыкі за гэта. Тут няма чаго.
Тады пайду вырашваць раслінкі. Ось тут яшчэ. О, яшчэ вось гэтыя штукі. Атрымліваю каменьчыкі за тое, што разбураю сена. Так, і ці дацягну я іх зараз да свяціліш? Не, не дацягну. Яны ўпалі, і таму не дацягнуліся. Значит, трэба іх цягнуць па роўнай паверхні. Раслінкі. Атрымала за іх карму і свяцілішча. Ой, куды вы? Ось. Ура! Мне, конечно, столько каменьчыкаў ўжо не патрэбна, але ж ну як можна ўсё, што бачыш, не пачышчаць? Вау, тут, конечно, неимоверно прыгожа. І тое полымя, пэўна, было духоўнае, таму што, ну, тут усё зараз засталося непашкоджаным. Ну, і расліны непашкоджаныя, і пабудовы таксама не згарэлі цалкам. Ну, яны пашкоджаныя, але гэта не падобна да пажару. Просто як шмат часу прайшло. Так, совы. Куды можна сов перацягнуць? Мне здаецца, што калі я перацягну сов, тады яны мне дадуць слязу лесу. Такое таксама магчыма. Так, ўсё, бачу, куды іх цягнуць. Цікава, якім шляхам яны пацягнуць яе? Напэўна, адсюль. Яны яе выпусцілі. Выпустили сову. Давайте, вертайтесь. Там выход. Мне на праз выход потягнули. Добро, тогда давайте вот так. Так, я вже згубила, куди сову тя... вон куди. Так, одна сова на месцы. Зараз знайдем яшчэ дзвюх. І, магчыма, нам дадуць слязу лесу. Правда, не факт. Даволі далёка я тады цягнуць будзе. Яна ўсё ж таки мусіць быць там непадалёк. Вон яшчэ эта сова. Ага, але просто так сову нам не дадуць. Трэба будзе спачатку перамагчы ворагаў. Ну, теперь можно забрать сову. Яны, напэўна, вырашылі, што гэта цяпер іх сова. Не, гэта свая ўласная сова. І мы вяртаем яе дадому. Так, куды яны пацягнуць? Я ўжо скінуць. Тут ёсць спуск. Так, да? І можаце цягнуцца на месца. Другая сова і трэцяя. Шкада, што нельга як у Геншыне з феямі, калі можна паглядзець пачуццём стыхій, куды, дзе знаходзіцца фея ад свяцілішча. Вон сова. Бачу сову, бачу куфры. Что это за капелюш? Что? Это блинцы. Капелюшек с блинами. Класс. Давайте тягните хутчэй, малечы. Фух, ледь поспели. Камені просто за их спинами упали.
Зможете стягнути? Так, тут спуск, тому зможуть. Ясно. Далі не сльозу лесу, а далі капелюшик у вигляді яйка. Видать, одна з сов покинула. Ну ладно. Так, тут, здається, оглядела. Я же все оглядела. Ну так, Амаль до самої брами вернулася. Ну, видатно. Зараз я ще раз пошукаю, чи є там ніде сльоза лесу. Тому що... Так. Кветка, яку я спочатку не зауважила. І сльоза лесу, ну, конечно ж, яна... Ну, конечно ж, я її просто не зауважила кветку. На яку можна Can you move підтягнутися. that for me? Ну, тепер это все спрощає. Тепер гнилушки відчиняють виход. Гнилушки ядуть садовину. Зараз гэта гучыць просто як дзённік гнилушек. І цягнуць слезу лесу на яе месца, дзе яна і мусіць знаходзіцца. Клас. Вырастае. І нарэшце я магу ёй скарыстацца. Видатно. Цікаво, ці варта на того було? Весь гэты пошук сльози лесу. Куфрик. Спадзяюся, варта. Ні, просто каменчики, ну чому? Can you move that for me? Так, там яшчэ нешта блішчыць, просто куфрик, ну... Я, канешне, калекцыяную гэтыя каменчыкі. О, садавіны трошкі, ну ладно. Оно было таго варта, значыць. Эй, вы з'елі садавіну і нават не павялічылі колькасць кармы? Як так? Так, а цяпер мне трэба будзе перацягнуць слязу лесу вунь туды, каб адчыніць тыя дзверы. Каб знішчыць пухліны, якія іх закрылі. Заблакавалі. Так, ну-ка. І... ось так. І, магчыма, тут яшчэ недзе... По-моему, всё. Так, усё ж... А вон там расліны... Не, там расліны не вырасціць. Значыць, усё. Так, а што тут цікавага? Кветачка. Right there. І там гнилушка. Под спанками. Які яны милые, я не могу. Просто цудоўныя. Вау. Дамок, конечно, быў дурны. Зараз ён, конечно, збольшага разбураны. І жыць тут, ну, конечно, ад дажджу. Ладно, ад дажджу ён бы блага абараняў. Ось, але калі тут жылі людзі, напэўна, мусіла быць вельмі утульна. Ну што, я расчысціла ўсё, што хацела. Зараз тут можна вяртацца, ажыўляць быка, адзіры і яе каханкі. Я вельмі спадзяюся, што яе каханка назаве сваё імя, таму што я ўсё ніяк не ўспомніла, як яе завуць. Вон, кветка ўжо адкрытая, засталося толькі яе ачысціць.
До речі, бачите, тут зараз ліхтари гарать. Цікаво. Тому що зараз день, а ліхтари все одно гарать. Ну, хоча тут же усі померли, тому нема кому їх The виключити. heart is weakened. Let's clear this corruption off him. Серце ослаблене. Давай очистим забрудження з його. І... Бачите? Вока. Ось. Рог, вока. Ось, зараз ми його подивимо. There's signs of damage and wear, but I think there might be a little life left in him. Є прикмети пошкодження і зносу, але я думаю, що їм залишилося трошки Try життя. your bomb. You might just need a spark. Поспробуй свою бомбу. Тобі мусить спотребиться тільки іскорка. Вау! Бачите гэтага быка? Які ён класны. Rufus! Руфус, ти okay. в порядку, я не можу I can't повірити. believe it! What are you doing, big guy? Як почуваєшся, великий год? Easy there, old friend. Спокійно, старий сябр, я так само рада тебе бачити. This is Kana. She's here to Гэта help Кена, Adira. яна тут, каб дапамагчы Адзіры. He may look rough, but Ён можа выглядаць грубаватым, але ўнутры ён пяшчотны. Вау, які званочак прыгожы. Званочак гэта і ёсць рэліквія. Ах, ён яму так пасаваў. Вау, які Time has done кранальны most of our work момант. to dust, but Rufus here is still chugging along. Большую частку ўсяго час пераўтварыў пыл, але Руфус усё яшчэ змагаецца. Let's go find another relic. Давай знойдзем яшчэ рэліквію. Галоўная рэліквія гэта званочак, але пазначана як бык. Так, наступнае. О, яшчэ 3 гнілушачкі далучыліся да маёй хеўры гнілушак. Ой, клас. Які ён класны, бачыце, які ён класны. Я так люблю вось гэты стыль фэнтэзійны, які складаецца з дрэва і камянёў, калі яны разам знаходзяцца, проста захапленне. We spent our lives shaping these fields, Мы creating something truly amazing. Broke my heart to leave this place. мы правялі нашае жыццё, апрацоўваючы гэтай землі, ствараючы нешта сапраўды выдатнае. Пакідаць гэтыя землі, гэта разбіла мне сэрца. Калі я пакінула гэтай землі, гэта разбіла мне сэрца. Вау! Я вельмі рада, што мы зноў куды яго вярнуліся. Так, Кена не можа на яго заскокнуць. Шкада. Ага, а вось, я бачу, дзе яго тэкстура. Бачна, таму што там з'явіліся гнілушкі. Окей, Кені сапраўды не дадуць на яго заскокнуць, дакладней не тэкстура, а дзе яго... Я забыла, дзе... Чаму нельга на яго заскокнуць? Вось. Што ж, тады на сёння гэта будзе ўсё. Далей у наступным стрыме мы накіруемся з Руфусам да наступнай рэліквіі і знойдзем астатнія рэліквіі, каб выратаваць Адзіру. Што ж, а цяпер на сёння тады ўсё. Зараз патанчым з гнілушкамі на фоне такіх прыгожых краявідаў. Ось, на развітанні. О, якія яны класныя. Кена так сидіць, села амаль па грудзі у траве. Пасядзім разам з Руфусам і з яго гаспадыняй. Я так не назвала сваё імя, калі не памыляюся.
І, дарэчы, судзячы па тым, што яна абвешаная каменьчыкамі, мне здаецца, яна таксама правадніца духаў. Хаця, мабыць, і не. Мабыць, гэта проста амулеты. Ну ладно. У любым выпадку, дзякуй вялікі, што завіталі на стрым. Было вельмі прыемна дзяліцца з вамі гэтай шыкоўнай, неймавернай гульнёй. Вось гэта я цалую сваіх гледачоў. Вельмі радая была, што вы завіталі. Але на сёння гэта ўсё. Тады да наступных сустрэч і да пабачэння.